Якім выдаўся старт новага сезону ў беларускім футболе? Былога трэнера хакейнай зборнай Беларусі выкінулі з Латвіі. І гісторыя Кіма Самусенкі, які развіваў кіберспорт у брэсцкім Дынама, быў арыштаваны ў 20-м і апынуўся на волі пасля візіта Джона Коула. Гэта ютуб-канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Так, стартаваў чэмпіянат Беларусі по футболе. Ды яго рыхтаваліся ўсе, і футбалісты, і заўзятары, і, канешне ж, сілавікі. У тэлеграме яны выклалі адмысловую справаздачу, таму, калі што, павязаць змогуць усіх. Напэўна, цяпер фанаты пойдуць на стадыёны з большым імпэтам. У першым туры галоўны матч быў у Мозыры. Там Славія гуляла з Дынама, то бок бронзавы і срэбраны прызёры мінулага сезона. Дарэчы, на гэты матч завітаў галоўны трэнер зборнай Віктор Гончаренко. Перад гульнёй ён правёў аўтограф-сесію. Выглядала яна так. Над правым плячом трэнера Амапавец, над левым прэс-секретар. Хочется задацца пытаннем, хто пераможа, але гэта хутчэй так філасофскае пытанне. Ужо непасрэдна перад гульнёй Гончаренко паўдзельнічаў у іншай акцыі. Ён разам з кіраўніком АБФФ Яўгенам Булойчыкам і яшчэ двумя чыноўнікамі, імёны якіх вам нічога не скажуць, запусцілі салют. Усё па дзяржаўных канонах чырвона-зялёны. Праўда, праз імгненне па полю пракацілася вось гэтая дымка некага колеру ці то багны, ці то гною. На гэтым нібыта ўрачыстыя моманты скончыліся. Поле ў Мазыры было, мякка кажучы, даволі нізкай якасці. Гэта можна пабачыць проста на агульным плане. Ды і увогуле галоўны трэнер Славіі Іван Біёнчык хацеў правесці першы матч у Калінкавічах, каб не марнаваць натуральны газон Мазыра. Але для чыноўнікаў прыгажосць урачыстай цырымоніі была істотней, чым камфорт гульцоў. На 14-й хвіліне Славія адкрыла лік, гол з кутавога. На 28-й хвіліне 1-1 Варданян асіставаў Алыкулаву. А пасля ўжо сам Варданян пасля нейкага хаоса ў штрафной вывеў Дынама наперад. Вы ведаеце, канешне, вельмі цяжка глядзець беларускі футбол вясной. Тады разрыў паміж еўрапейскім і беларускім футболамі ён максімальна вялікі. На кантыненце ўжо вырашальныя зарубы ў лізе чэмпіёнаў, у Беларусі каманды толькі укатваюцца ў сезон на сырым газоне, запоўненым праплешынамі. І я, канешне же, не хачу крыўдзіць беларускі футбол. Яго і так крыўдзяць усе, каму не лень. Просто псіхалагічна вельмі складана перабудоўвацца пасля карцінкі там з Бернабеу, Этихада ці Энфілда на карцінку з Мазыра. Зноў-такі пры ўсёй павазе да апошніх. Што яшчэ варта сказаць пра старт чэмпіяната? Давайте просто прыкінем, якая колькасць, можна сказаць, зорак беларускага футбола зараз просто сядзяць без працы. Адзін з іх Віталій Лісаковіч. Ён не мае ніякіх забаронаў, наадварот, форвард максімальна транслюе, што ідэалагічна ён пасуе чэмпіянату Беларусі. Хоць ён і казаў пра зацікаўленасць у сабе там шмат якіх клубаў, пакуль Лісаковіч нідзе не падпісаўся. І вось цікавей іншыя кейсы. Мікалай Сігневіч, у якім былі зацікаўленыя і Тарпеда, і Динамо Брэст, і Нёман, але ніхто яго не падпісаў, бо гулец у чорных спісах. Ігор Стасевіч, ён трэніруецца з Батэ, але пакуль міністр спорта Кавальчук не даў дабро, што там вось можна гуляць у футбол. Всевалад Садоўскі, падобная гісторыя, былі папыткі апынуцца ў брэсцкім Дынама, але праз чорныя спісы селяві. Ёсць яшчэ Дзмітрый Антилеўскі, які вярнуўся ў Беларусь, каб пагуляць у МЛ, але не атрымалася, таму форвард без кантракта пакуль шукае варыянты. Мо уедзе за мяжу, мо застанецца ў Беларусі. Карацей, шмат вольных гульцоў, якія дакладна зрабілі беларускі чэмпіянат больш канкурэнтным, але у большасці выпадкаў тыя футбалісты просто не могуць выйсці на поле праз забароны і чорныя спісы. Дадаць тут просто няма чаго, гісторыя, якая ўжо цягнецца колькі гадоў, і ўсё вось ніяк яна не можа скончыцца. Затое вон Владзіслаў Марозаў дубль стрэліў у Д2 Даніі. Давайте просто парадуемся за хлопца. А так, па справе больш няма чаго дадаць. Ягор Шаранговіч выйшаў на другое месца ў спісе лепшых беларускіх бамбардзіраў НХЛ. У Ягора зараз 222 ачкі, то бок 115 закінутых шайб і 107 асістаў. Наперадзе толькі Міхаіл Грабоўскі, на рахунку якога агулам 296 балаў. З іншых навінаў вось Ілля Протас вярнуўся ў АХЛ пасля траўмы і адразу стаў трэцяй зоркай матчу. У першай жа гульні беларус аформіў гол плюс пас. Яго Хершы саступіў па булітах, але Протас малодшы працягвае набіраць выніковыя балы. Ну яшчэ давайте цікавую гісторыю былога трэнера зборнай Беларусі расіяніна Владзіміра Крыкунова. Той вось што расказаў. У мяне адабралі ў Латвіі пасведчанне на жыхарства. Там пазбавілі яго ўсіх рускіх. Мне павінны былі пасведчанне падоўжыць, я падаў дакументы. Патрэбна была адна даведка, па якую я летась паехаў з Латвіі за мяжу. Памежнік, стары літовец, які гаворыць па-руску, спытаўся, куды я еду. Я адказаў, што ў Беларусь, а потым у Маскву за даведкай у банк. Ён мне і сказаў, што ўжо як 3 дні ў мяне пасведчанне на жыхарства ануляваны. Я здзівіўся, таму што гэты від у мяне
дзейнічае да 27-го года. Не ведаю, у чым там справа, але ўвогуле гісторыя Крыкунова і Латвіі даволі цікавая. Вось што ён казаў у 23-м годзе, калі у яго запыталіся, якое стаўленне да русских у Латвии. Нормально, отношение не изменилось, как и в других странах, где я работал. У всех ведь своих проблем хватает, да и ситуация с Украиной уже многим, наверное, изрядно надоела. Ведь все люди не глупые, понимают, с чего все началось. Тут, конечно, хотелось пытаться конкретней, с чего, на думку Крыкунова, все почалося, але ён гэта не тлумачыць, нібы гэта вось зразумела само собой. И вот что далее, кажа Крыкунов. Недавно помог старшему сыну построить небольшой заводик в Краслове, недалеко от границы Латвии и Беларуси. Он будет производить виски, там хороший родник, вода очень мягкая, и в ней есть незначительное содержание серебра. Там еще и водочная продукция будет выпускаться. На его открытии был посол Латвии в Польше и спросил меня, как вы к этому относитесь? Я ответил: а кто хорошо относится, кто хочет воевать? Россия точно не хочет воевать. Да, Россия докладно не хочет воевать. Это слово з 23-го года, зараз уже з 26-го. И ведаете, были вельми цікавые комментары под теми словами Крыкунова. Воевать не хотим, но нападаем. Они все русофобы, но заводик на границе поставлю и вискариком буду торговать. Как говорится, и нашим, и вашим. Классическое имперское сознание. Они реально думают, что ничего плохого не делают. Я надеюсь, это прочитают соответствующие инстанции, и дедушки с сыном закроют въезд. Тем, кто все это поддерживает, нет места в Европе. Ну, видать, прочитали такие у 26-м годе. Дарэчы, там Михаил Захаров у Спартаку тусуецца. Цалкам незразумела, што ён там робіць, але нібыта расійскія спецыялісты сведчаць, што быў апрануты ў кіпу маскоўскага клуба. Відаць, абрыдла хакейнаму мэтру чакаць прапаноў у Беларусі, вось вырашыў пашырыць свае гарызонты. Ну, нібыта так. Зноў нейкая заварушка ў Крысціны Ціманоўскай. Легкаатлетка паведамляла, што ёй прапанавалі ўдзельнічаць у так званых Enhanced Games. Спадзяюся, што правильно прачытаў гэтую назву. Іх яшчэ называюць Алімпіядай на стероідах. Ціманоўская сказала, што за ўдзел там ёй прапанавалі $100 000, але яна адмовілася, бо заўсёды была за чысты спорт, а на тых гульнях ёсць дазвол на допінг. І ўвогуле МОК вельмі незадаволены наяўнасцю такіх гульень, яны супярэчаць алімпійскім каштоўнасцям. Ну і таксама сусветнае антыдопінгавае агенцтва паведамляла, што ўсім, хто там удзельнічае, могуць залічыць парушэнне антидопінгавых правілаў. Зразумела, не ўсім атлетам падабаецца такая перспектыўка, таму пакуль гэтыя вось чарговыя альтэрнатыўныя допінгавыя гульні не маюць вялікага поспеху. Ну і вось Ціманоўская нібы апынулася акурат на светлым баку. Аднак сітуацыя стала нейкай дзіўнай, калі менеджер гэтых Enhanced Games пасля заявы Ціманоўскай сказаў наступнае. Па выніках праверкі магу пацвердзіць, што Крысціна Ціманоўская не з'яўляецца кантактным спартсменам нашай кампаніі. У нас няма ніякіх запісаў пра якое-небудзь узаемадзеянне з ёй ці яе прадстаўнікамі адносна магчымага заключэння кантракту. Ну, окей. Далатаў калісьці пісаў так. Добра ісці, калі клічуць, дрэнна, калі не клічуць. Аднак лепей за ўсё, калі клічуць, а ты не ідзеш. У Ціманоўскай тут свой варыянт, не клічуць, яна і не ідзе. Ну, можна сказаць, што гэта нармальна, не добра, не кепска, нармальна. Ну і яшчэ адна гісторыя пра беларускі спорт, якая плотна перасекаецца з так званай палітыкай, арыштамі і турмой. Канешне, вы ўжо ведаеце, што пасля чарговага візіта Джона Коула ў Менск Лукашенка вызваліў чарговую партыю палітзняволеных. Разумееш, што гучыць гэта як дзікунства і гандаль людзьмі, але самае галоўнае тут людзі на волі. Агулам выпусцілі 250 чалавек, 15 з іх прымусова дэпартавалі з краіны, сярод гэтых 15 чалавек быў Кім Самусенка. Ён быў датычны да беларускага спорта і канкрэтна да брэсцкага Дынама. Зараз раскажу, якім чынам. У часы росквіта Брэста там было шмат вектараў, дзе развіваўся клуб, і гэта быў не толькі футбол ці піяр кшталту прыезда Дыега Марадоны. У 16-м годзе Самусенка ўліўся ў калектыў Дынама і стаў развіваць там вельмі цікавы напрамак кіберспорт. Там нават прэзентавалі каманду па гульне ў сімулятар FIFA, куды, напрыклад, уваходзіў паўабаронец Вадзім Пабудзей. У сістэму клубу ўвайшлі каманды па Counter-Strike і Dota 2. Клуб нават арендаваў катэдж, закупіў туды гульнявыя кампутары, сталы, крэслы і гэтак далей. Атрымаўся гэтакі ультракамфортны геймхаус з баней, басейнам і іншымі плюшкамі. Ну і вось гэтым напрамкам кіраваў той самы Кім Самусенка, але ў 19-м годзе ўсе актыўнасці свярнулі. Але апроч гэтага Самусенка яшчэ быў заснавальнікам грамадскага руху Дзея, мэта якога была дапамога дэмакратычным зменам у краіне, у тым ліку нацыянальнаму адраджэнню, грамадская адукацыя, фарміраванне лідараў. Далей сумная класіка. У верасні 20-го года Самусенка ажаніўся, а ў лістападзе яго збілі і кінулі ў турму сілавікі, знайшоўшы ў яго дома лістоўкі з прызывамі да забастовак. Яму далі 6,5 гадоў агульнага рэжыму. Кім павінен быў выйсці напрыканцы лета бягучага года, але вось выйшаў крыху раней і быў высланы з краіны.
Цешыць, што мужчына ўжо звязаўся са сваёй жонкай і дачкой, якія ўвесь час яго чакалі. Ну і дзякуй Богу, дачакаліся. Такія вось навіны спорту. Дзякуй за тое, што паглядзелі, ставце лайки, пішыце каментары, падпісвайцеся на канал, гэта нам вельмі дапамагае. Ну і разам будзем чакаць добрых навін. Пакуль-пакуль.